От я вам обкарнаю крила, будете знати, як Гаворка пра гаворкі. Прывітанне. І сёння мы распачынаем перадачу гаворка пра гаворкі. І вядучы я Максим Хлябец. І я Інна Хоміч. Мы з вами паразмаўляем пра беларускія дыялекты, пра словы, магчыма, пра нейкія сказы і гэтак далей, якія мы чулі ці не чулі ў беларускіх вёсках і не толькі. Што сёння ў нас будзе, Інна, у перадачы? На першы раз я прапаную абмеркаваць гаворку вёскі Пнеўна. Гэта Камень-Кашырскі раён, Украіна. Недалёка ад нас, дарэчы, 35 кіламетраў усяго толькі ад мяжы. Таму можна лічыць, што гэта Беларусь. Распавядзі, калі ласка, чаму менавіта гэтая вёска? Ну, насамрэч, гэта было мне як-то вельмі блізка, таму што гэта самая апошняя, напэўна, гаворка, якую я адслухоўвала для нашай мапы, каб павесіць на мапу. Яшчэ не павесіла, дарэчы. Вось, і гэта запісаная гаворка з нашага беларуска-украінскага трыпу уздоўж мяжы. Ну, і акрамя таго, як ты сёння ўпэўнішся, я думаю, гэтыя палескія гаворкі, што ва ўкраінскай частцы, што ў беларускай вельмі падобныя, і словы, якія мы там запісалі і пачулі, насамрэч, вось я на 100% ўпэўнена, што можна пачуць і ў нас. Таму прапаную абмеркаваць іх. Гаворка пра гаворкі. Ну вось, напрыклад, слова сходы. Вось ты ведаеш слова сходы? Ну, мне часта бабуля казала сходы ў магазин, сходы ў краму, там купы, там хліба. Ну, гэта калі браць дзеслоў, а калі назоўнік. Назоўнік множнага ліку, сходы. Ну, я думаю, што ў маёй вёсцы, так, я чуў такое слово, гэта падобна нешта, магчыма, на лесвіцу, ці магчыма на тое, ну, пад чым можна хадзіць. Менавіта, вось увогуле ў заходняй Беларусі вельмі часта ўжываецца слова сходы, і яно ёсць нават у літаратурным слоўніку, то бок у тлумачальным слоўніку беларускай літаратурнай мовы, і абазначае яно лесвіца і яе прыступкі. Дык пачакай, а гэта значыць, што калі яно ёсць у слоўніку, яно не дыялектнае слова, яно проста беларускае, нават не украінскае. Але адкуль яно прыйшло ў слоўнік? Насамрэч, гэта слова яшчэ ёсць яно ў польскай мове, літаратурнай таксама, сходы з такім жа значэннем, лесвіца. То бок, можна сказаць, што, можа быць, мы запазычылі гэтае слово у палякаў, таму яно ўжываецца вось на гэтых заходніх тэрыторыях Беларусі, Украіны, але я думаю, што хутчэй за ўсё яно тут і было, то бок гэта проста тут пачынаецца арэал гэтага слова, і пра гэта сведчыць тое, што мы маем не толькі сходы, але і шмат аднакаранёвых словаў. Напрыклад, сходыты ў значэнні сыходзіць, ну, уніз, па сходах сходыты. У нас яшчэ ёсць слова сход як апошняя квадра месяца. Сходныя дні гэта апошнія дні фазы месяца. Вось, так што так, бачыш, гэта тое, што запісана на Украіне, зусім не значыць, што тут для нас гэта навінка. Але яшчэ вось маю некалькі словаў. Магчыма, яны у нас ужо будуць такія вось больш для нас арыгінальныя. Напрыклад, выражанка. Што скажаш пра выражанку? Чуў калі-небудзь такое слово? Выражанка, мне падаецца, што гэта жанчына, якая брудна лаецца. Блізка, але не. Дакладней, зусім далёка, калі быць шчырай, таму што выражанка гэта праводзіны ў армію. Можаш сабе ўявіць? Я табе ўключу кантэкст, калі ты не верыш. Дык, вядома, не веру, ты сама запісала са старасці. Гэта Марыя Багнюк, вось жыхарка вёскі Пнеўна, яна там і нарадзілася, то бок яна дакладна носьбіт гэтага дыялекта. Так, яна расказвае пра тое, што вось выгадавала дзяцей і хлопцу зрабіла выражанку, то бок правяла ў армію. Вось я не ведаю, як у нас, дарэчы, называецца, які ёсць словы для гэтага працэса. Провады, напэўна, ў армію. Вось выражанка. Мне падаецца, што я вось зараз у маім галоўным этымалагічным слоўніку яна выражае проста сваю павагу для сына, калі вось яго праважае ў армію. Ну, гэта нешта такое падобнае. Ну, у нас ёсць слова дзеслоў выражатыся, выражатыся кудысь. Да? Гэта значыць збірацца. І этымалагічны слоўнік наш падае гэтае слово, то бок яно ў нас ужываецца, і ў Беларусі таксама выражацца, як збірацца ў нейкую далёкую дарогу. І тут вось таксама выражаты, як праважаць, насамрэч, збіраць чалавека ў дарогу. Ну, такое слово я ўпершыню чую.
Так, я тебе, можа быць, яшчэ здзіўлю словам карначый. Ведаеш, што такое карначый? Карначы? Карначий, вось калі дакладна ўжо казаць так, як Ну, гавораць мне упнеўна. падаецца, што гэта, вось калі казала бабуля зноў гэта, то я думаю, што яна так называла свайго дзеда, калі ён не галіўся ці, напрыклад, не брыўся ці не стрыг валасы, то бок ён красі патлаты. То бок ты счытваеш, што гэта нейкі прыметнік і што гэта нейкая якасць. І насамрэч, так, гэта вельмі правільна, таму што гэта прыметнік. І утвораны гэты прыметнік ад слова карнаты. Кажа яно табе што-небудзь? Вось, напрыклад, моя бабуля казала на курей: от я вам обкарнаю крела, будете знати, як льотати. Ну то бок абразаць, так? Так, рабіць карацейшым. І карнаты — это таксама слово, якое сустракаецца згодна з нашым этымалагічным слоўнікам, сустракаецца ў Беларусі, таксама абазначае проста-напроста кароткі. То бок яго зрабілі карацейшым. Він ходив, він був воєнний інвалід другої групи. Його була рука перебита, не рівняючи до неї отако в житих місцях. І була корначена остійково. Так. То бок атрымліваецца, што, магчыма, маленькіх людзей, карлікаў называлі ў вёсках карнатыя? Ці проста карнаты пайшоў? Увогуле ёсць у беларускае слова карнач, якое абазначае кароткі нож. Ён можа проста быць кароткім, а можа быць зламаным, карнач. І ёсць нават сорт шчаўя, такое вось з тупымі такімі лістамі. Вось усё, што як быццам бы абрэзанае, такое тупалістае, карнавухі яшчэ вось. Гэта ўсё ад гэтага слова. Насамрэч, карнаць — гэта вельмі старажытнае слова. Яно фіксуецца з такім коранем і ў лацінскай мове, і ў старажытнагрэцкай мове, не кажучы ўжо пра славянскія мовы. Гэта ўсё зноў жа такі з этымалагічнага слоўніка, не я такая разумная. Так што, хутчэй за ўсё, гэта індаеўрапейскае слова. І вось, канешне ж, я думаю, што не толькі ў пнеўна ёсць і карначы таксама. А яшчэ вось я была ўжо ўключала трошкі слова гарушчый, таксама прыметнік. Здагадаешся, што ён абазначае? Дарэчы, калі праказаць пра гарушчае, то мне таксама два адразу ў галаву ідзе такія прыклады. Гэта калі гараць, то бок зямлю ісці, але гэта не прыметнік. І гарушчае, ну гэта гаруючы, гараваць, то бок плакаць па некаму, магчыма, там нехта пайшоў, вось яго як там правялі ў армію і потым гараваць пачалі. Так, насамрэч, ты вельмі блізкі да праўды, таму што гараваць у першым значэнні гэта, ну, ясна, што цярпець нейкае бедства, а ў другім значэнні цяжка працаваць. Ну, вельмі этымалогія блізкая. Так працую, так вось мне трэба высілкаў шмат прыкладаць, што я жно гарую. А гарушчы — гэта проста працавіты. Вось і ўсё. Ніколі б у жыцці не сказаў, што гэта. Я пачуў наогул, ён быў грузчык. Нармальна, так, таксама падобна. Ну, я вось дакладна магу сказаць, што я чула гэтае слова і на Беларусі, гарушчы. Ну, і яшчэ адно слова засталося — пылячыты. Пылячыты? Пылячыты. Ну, гэта, хутчэй за ўсё, калі на кані едзеш па вёсцы і ўсіх абдаеш пылам. І ўсе потым на цябе лаюцца і мацюкаюць, брудна лаюцца. Давай паслухаем кантэкст, можа, ты зменіш сваё меркаванне. Де хоч там його дивай, чи є місце, чи немає, треба, щоб його стерти, висипати і здати. І куди льон? На печі. В хату і на піч. А він ще що пилячить, короста. А він же што пылячыт, лён пылячыт, гэта значыць, што ён проста пыліць. Ну так, ты амаль адгадаў, гэта этымалогія зноў жа са словам пыл. Вось, толькі што ў нас гэта слова карацейшае — пыліць. Вось, а тут пылячыты. І я не знайшла ў слоўніках літаратурнай украінскай мовы гэтага слова, хаця яно вось так ужо вельмі падобнае на украінскае слова. То бок вёска пнеўна — гэта ўсё ж Беларусь. Калі там няма такіх слоў. Нарывайся на нейкі дыпламатычны скандал. Мы будзем проста казаць, што гэта слово, гэта вёска, дзе... Проста ўжываюцца беларускія словы. Калі беларус туды прыедзе, то ён вельмі ўсё зразумее. Дарэчы, так. Я думаю, што
Я амаль што ўсё угадаў, і мне падаецца, што я буду там, я сойду за свайго, калі прыеду ў пнеўну. Гаворка пра гаворкі. Так, а мы заклікаем вельмі нашых шаноўных слухачоў, каб калі вы сустрэлі слова, якое у вас ужываецца таксама ў вёсцы або ўжывалася ў вёсках вашых бацькоў, пішыце нам у каментарах, адзначайце гэтыя вёскі, раёны. Нам вельмі цікава, ці сапраўды гэта пашырана толькі на гэтым заходнім Палессі, украінскім і беларускім, а можа быць і шырэй. Дзякуй за ўвагу. Гэта быў першы выпуск нашай перадачы кароткай. Калі у вас ёсць нейкія заўвагі ці прапановы, можаце пісаць у каментарах таксама. Калі у вас ёсць шмат розных словаў цікавых з дыялектаў, магчыма, вашых бацькоў ці блізкіх, пішыце таксама, будзем абмяркоўваць. Магчыма, менавіта вы станеце наступным госцем нашай перадачы. Дзякуй чайнаму доміку за то, што нас прыюціў. І мы тут зараз записываем гэтую перадачу. І сачыце за намі, падпісвайцеся, ставце калакольчык, вось недзе, вось тут будзе калакольчык. Ось, і мы будзем вас радаваць яшчэ новымі перадачамі, таму што дыялекты гэта не толькі старажытна, гэта модна і крута. Все, пакуль. Гаворка пра гаворкі.